Задача повышения якости адукации, створения належных умов для навучання, укоренения инклюзии и инноваций, формирования бяспечнага асяроддзя. Пытанняў, якія стаялі на парадку дня, шмат. У цэнтры ўвагі паляпшэнне матэрыяльнай базы навучальных устаноў. Сёлета на развіццё сістэмы плануецца выдаткаваць больш за 900 мільёнаў рублёў. Гэта на 15% перавышае леташнія ўкладанні. Это достаточно серьезный задел для того, чтобы сегодня продолжить работу по модернизации системы образования, решать задачи по повышению средней заработной платы педагогов и работников системы образования, формировать определенный задел на будущее. Для модернізацыі сістэмы адукацыі будуць выкарыстоўвацца як сродкі з рэспубліканскага і абласнога бюджэтаў, так и Сусветнага банка. Традиционно мы будем строить 4 дома семейного типа. Мы завершаем реконструкцию детского сада в деревне Скоки. Очень серьезное внимание уделим наведению порядка и благоустройству плоскостных спортивных сооружений, строительству спортивных залов в тех школах, которые они до сих пор отсутствуют. Ну и в этом году поставлена очень амбициозная задача привести в соответствие с требованием законодательства оснащение спортивным инвентарем всех учреждений образования. У прыярытэце падтрымка даступнасці дашкольнай адукацыі. Дашкольныя навучальныя установы сёння наведвае больш за 63 тысячы хлопчыкаў і дзяўчынак. Новыя садкі пабудаваны ў Пінску, Баранавічах, вучэбна-педагагічны комплекс у Брэсце. Але запатрабаванасць застаецца. На чарзе ў дзіцячыя садкі рэгіёна звыш 1400 дзяцей, 870 з іх ва ўзросце да 3 гадоў. Слушны варыянт рашэння праблемы – убудаваныя ў жылыя дамы дзіцячыя садкі. Першы з такіх нядаўна адкрылі ў Драгічыне. Будаўніцтва такога ж плануецца сёлета ў Брэсце. Працягваецца практыка ўзвядзення навучальных комплексаў, дзіцячы сад, пачатковая школа. Это, скажем так, нормальный подход с точки зрения экономики. С другой стороны, шаговая доступность. И, наверное, не всегда, особенно в районных центрах, нужны большие полноформатные учреждения образования дошкольные. Вот такими детскими садами, которые будут и меньше затрат, и, может быть, меньше по объему, по площади, по количеству, можно эту проблему решать, и эта задача стоит. Одно з надзённых пытанняў – аптымізацыя сістэмы адукацыі. Памочнік прэзідэнта, інспектар па Брэскай вобласці Анатолій Маркевіч некалькі дзён таму наведаў адзіную в области беларускамоўную Амелянецкую сярэднюю школу Каменецкага района, где зараз узнімаецца гэтае пытанне. Только после детального изучения, анализа можно подходить к данному вопросу и решать, насколько то или иное учебное заведение оно может дальше продолжать свою работу. Поэтому я думаю и уверен, что здесь мы вместе выработаем хорошую тактику и будем поступать не в ущерб ни в коем случае как нашим детям, так и нашим уважаемым родителям. На парадку дня і планы на гэты год, які, дарэчы, стане адказным і выніковым для дзяржаўнай 5гадовай праграмы адукацыі і маладзёжная палітыка. Яўгенія Мароз, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».